Усім прывітанне! Чык-чырык, бла-бла-шоу Еўрарадыё, якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў і армія твітарскіх распавядаюць вам войска. Пра што адбываецца, што нельга армія сказаць? Можна, так што не паправляй мяне тут. Вось, карацей, распавядаюць вам пра тое, што адбываецца самая якасная аналітыка, самыя трапныя назіранні ў нашай праграме, таму што за намі мільёны войска твітаў, аккаунтаў. І вось гэтага ўсяго, сябры, пачынаем, як звычайна, з такога твіта з філасофскім налётам. Ну-ка. Яго аўтар Свет Пол. Ён піша нам наступное. Как понять, что у мужчины кризис среднего возраста? 1. Покупает мотоцикл или БМВ. 2. Таиланд, Бали, Аяуаска. Слухай, Алексей, тут мне уже здаецца, што большасць беларусаў просто не могуць дазволіць сабе крызіс среднего ўзросту, разумееш? Нават крызіс не могуць сабе дазволіць. Да, мы вось живем, як бы, і мы просто не можем сабе дазволіць крызіс среднего ўзросту. Добра. Далее. 3. Меняет квартиру в городе на дом с гусями. 4. Вместо либеральных ценностей все больше выбирает консервативные. 5. Записывает подкаст с мужиками. Это про каштоўнасці, он пачынае есці кансервы замест кансерватыўныя каштоўнасці. Мяса, не? Пачынае закатваць грошы у кансервныя бляшанкі, памідоры і огуркі. Кансерватыўныя каштоўнасці. У меня, пишет Свет Пол, пока 1 из 5. И типа мы такие, а у нас колькі цікава. Ну, подкаст с мужиками, это про нас, по-моему. Вось атрымліваецца у нас, Алексей. И вы его глядите аккурат цяпер. 1 из 5. Мы записываем, а вы глядите. Что по реплаям у нас? Ну-ка. Денис Блищ. Ён яшчэ жывы. Ён яшчэ... Цікавае назіранне. Той консерватор. Ну-ка. Почему смена либеральных ценностей на консервативные — это кризис? Я прямо хазе. Это естественный ход вещей. То бок, типа, у маладосці ўсе сацыялісты і дэмакраты, а бліжэй да сталага века ўсе кансерватары і рэспубліканцы. Ведаеш, это мне нагадваць распаўсюджаную гісторыю пра квадробераў, што зараз модна ўсе гэтыя новыя сярод моладзі, і людзі скуфы плююцца. Людзі, да, з скуфскага веку ўжо такія, што там яны, от у наш час у нас былі спадарства. Гэта ўжо званочак такі. Што ж цікава, як Денис Блищ як ставіцца да квадробераў, калі станоўча, значыць, яшчэ не прымяняў каштоўнасці на кансерватыўныя. Сам Свет Пол адказвае сабе ж відэа з Дэвідам Бекхэмам, піша, вось можна з курачкамі. А гэта пра што? Гэта пра то, што Дэвід Бекхэм недавно завёў TikTok. І у сваім тыктоку ён паказвае сваю сядзібу. І чым ён займаецца? Рана раніцай стае, ідзе да курачак, збірае яечкі, паказаў усе свае градачкі, пасадачкі, там салатик, бульбачка, канешне ж. Штосьці яшчэ не памятаю. Ён такі дауншыфцер. Ён так, слухай, а што яму? Я бы таксама хацеў быць такім, як Дэвід Бекхэм. А памяняў ён каштоўнасці там? Не ведаем нічога про это. Да, ну, мотоцикл, я думаю, можа сабе набыць. Я думаю, што можа, я думаю, што ў яго ёсць. Яшчэ пара варыянтаў, сябры. Чым суправаджаецца крызіс сярэдняга ўзросту, да? Ну. Такі, да, калі он... Ну, ладно. Меняет одну жену 40 лет на 2 по 20 в разных частях города. Это мужчина, да? Это вот такие, видишь, эти вот... Такі бруд. Вот такие жартачки. Ну, але... Магчыма, нехта так і робіць. І пайшоў выносіць смецце, а зайшоў у сваю кватэру, забыўшыся, што з палюбоўніцай быў у суседнім пад'ездзе. Гэта, дарэчы, тут напісана, што это нулявы, як бы, пункт, да? Але мне здаецца, што гэта якраз такі можа быць толькі 6-й пункт недзе. Калі ўжо цябе ёсць бэха, там, вось гэта вось усё, да? Гусі, домік, у якім вось можна, значыцца. Таму што іначай, калі табе 40 гадоў, у цябе нічога гэтага няма, навошта ты патрэбны 2 жанчынам 20 гадовым са сваім радыкулітам і
траўматычным жыццёвым А досведам. калі яшчэ крызіс не можаш сабе дазволіць, то Увогуле. двух маладзенькіх дзяўчат таксама, напэўна, не. Александр пишет. Ладан 2003. У меня все так, только без гусей пока дом, ну и подкасты не записываю. Вот я думаю, Ладан 2003. Ладно. Ну, Ладан, конечно, сведчыць про Можа, Лада Н. консерватыўныя каштоўнасці. Але 2003, калі у цябе ў нікнейме, гэта, магчыма, год нараджэння. Это значит, человеку 21. А можа гэта год Спадар, рано Твиттера, яшчэ, калі ён рано. завёў, не? Твиттер, мне здаецца, Не, так рано пазней. яшчэ не было яшчэ Окей, Твиттера. добра. Вось я завёў у 2009 і там это было на світанні. На досвідку. Окей. На Стейтсон Джетем. Окей. Майстер конструирования никнеймов для Твиттера. Заниматься триатлоном, пробежать марафон. Ой, Паша, ну-ка, Я расскажи нам про маратоны что-нибудь. Познал себе. Ну, не, марафон я не пробег, але пачаў бегать. Заниматься. Я послухал просто РСП. Бег. Песню. Я... Смех сквозь слезы, слезы сквозь смех. Я просто один из тех, кого реально ратуе бег. Пачинаем. Слухай, ну дзе Бэкхэм з курачкамі, дзе вясковы гусі, домик з гусямі, гусі, там і га-га. Як робіць гусь? Ага. Это гусь. Это да чаго это мы тут разгагаталіся? Чаму Лукашенко не ездзіць у сваю рэзідэнцыю, дзе разводзіць гусеў? Таму што яны там кажуць га-га. Чаму мы разгагаталіся? Вам смешна? Хочешь сказаць. Спадзяюся. Літва перадала ў МУС у Гаазе матэрыялы для расследавання злачынстваў рэжыму Лукашэнкі супраць беларусаў. Літва перадала. Вот так вот. Не, ну, все правильно. Офіс Ціхановскай дзе? У Літве. Яна ім кажа, перадайце. Калі ласка, перадайце вот там. Ну, вас там же... там ближе, да. Ну, ёсць знаёмыя нейкія, да, перадайце. Як рэагуе на гэта Твиттер? Ну, як? Лепш, піша нам чалавек з нікам незразумелым. Я только з гэтага ніка разумею БЧБ сцяжок і украінскі сцяжок, што, ў прынцыпе, дазваляе лічыць гэтага чалавека сваім. Лепш мы самі яго тут асудзім, бо там для яго будзе санаторый. Паспрачаюся. Радон? Паспрачаюся. Гэта для якога-небудзь звычайнага беларуса і вязня там будзе санаторый. А вось для Лукашэнкі, які жыве ў раскошы, у якога там колькі 18 рэзідэнцый, і вось гэта все вось золата, фінціфлюшкі, да? Сырую, мокрую камеру. Трохпакаёвую камеру у Гаазе. С адным тэлевізорам толькі, па якім не паказваюць Беларусь-1. Брэйвіку PlayStation 5 забаранілі набываць. Блин, кажуць, грай в PlayStation 4. Блин, не. Ну, вось я атрымліваецца, як Брэйвік жыву. Ну, не санаторый, не санаторый, погодися. Отличная новость, пишет нам Катя. Сподеваюсь, Катя, что вы за межой. Какие наглые литовские консерваторы, пишет нам Марина Соколова. Вось тут вот добрый комментар. Такі, як бы, може бути іронія, а може бути може бути і до філасофського твіта адноситься консервативний погляд. Ёсць група ў Твиттері, якая не дуже верыць, што з гэтага нешта атрымаецца. Я табе скажу шчыра, дарэчы, я размаўляў з рознымі палітыкамі на гэты конт, і ў прынцыпе ёсць меркаванне, што... А дзе тут размаўляў з палітыкамі? Да тут учора, пазаўчора. У лазню хадзіў? У рэальным жыцці, Алексей. У лазню я... Што ты... Нет, не маё. Вось, кажуць, што ёсць спадзевы, ў прынцыпе, на гэты пазоў. Але вось у Галіафа спадзеваў няма, ён піша, і што толку? Увогуле, давайте паглядзім добра на гэты твіт. Мы выражаем озабоченность, но нам пофигу ответ Европы. Тут, мне здаецца... Не хапае, не хапае крыху косак. Ну, не то, что крыху. Можете расставить коски там, где лічыце патрэбнымі. Да. Ад таго, як вы расставіце коски, у прынцыпе, будзе можна так інтэрпрэтаваць гэта, а можна іначай. Ну, я так разумею, што гаворка пра тое, што Еўропа выкажа чарговы раз, ці выказвае чарговы раз заклапочанасць, але ім... Але, як бы, спусціць на мізерах, так? Пофігу. Но я скажу, што здаецца, што не пофігу, таму што вось што далей адбываецца, напрыклад, карыстальнік Шолкава.
Видать, карыстальница все ж таки, да. Пишет, давно пора Польше тоже за постоянное нападение на границе. І тут. І, в принципі, да, навіны літаральна наступнага дня і твіты літаральна наступнага дня. Андрей Стрыжак. Польшча падтрымала літоўскі пазоў у міжнародны крымінальны суд за трансмежныя злачынствы лукашэнкаўскага рэжыма. Ціск і сіла, тое, што разумее афіцыйны Мінск. Яшчэ. Разумны адказ на месседж Лукашэнкі, хай Сікорскі прыедзе з паклонам і падарункамі, які быў перададзены праз Васкрасенскага. Это ўжо яны ў адказ на гэты пазоў, так? Ці наадварот, як там храналогія падзеяў развівалася? Ну, як бы, типа, Польшча падтрымала літоўскі пазоў, і гэта і ёсць адказ. Як мы памятаем, з аднаго з папярэдніх твітам, там з адказам Еўропы складана, з коскамі, да? Адназначна. Вось, але Стрыжак таксама не лічыць, што гэта вось наўпрост адказ, піша, што супала па часе, але ж прыгожа супала. А з чым супала, мы прямо зараз вам раскажем. Давайте. Ой, скажу табе, Алексей, калі у цябе на кампе ёсць тэчка, якая называется «Воскрес», это зусім не значыць, што ты там знойдзеш іконкі, Может быть, Библии, это... Нет, ты знойдзеш там гэтыя гифки и видосики для Вайбера, которые ты будешь рассылать усім сваім сваякам. Да, в Вайбер, да. Эти паштовочки такие. Але не, там у меня... твіты, прысвечаныя чарговаму, як это сказаць, вербальнай інтэрвенцыі. Сергей Чалы любіць казаць. Вербальная інтэрвенцыя, які прадпрымае апошнім часам вельмі актыўна Юрый Васкрасенскі. Ён пагаварыў з гомельскім праваабаронцам Леонідам Судаленкам. Было так, дарэчы, я магу расказаць, што пасля эфіру Судаленкі на Еўрарадыё Васкрасенскі звязаўся з нашым Дмітром Лукашуком, сказаў, хацелася бы поговорить с Леонидом Судаленко. Так это вы тут причастные до этого всего? Лукашук? Да. Вось яны паговорили. Паговорили яны як грамадзянін Рэспублікі Беларусь з грамадзянінам? Атрымліваецца як грамадзянін з грамадзянінам. Хаця гэты, я так разумею, гэтая размова, тэкст апублікаваны на сайце Гомельскай весны. Вот Воскресенскі. Ходзіць па тонкім лёдзе. Або ва-банк. І вось карацей ён там расказаў у прыватнасці, што Алеся Беляцкага і Марыю Калеснікаву і яшчэ такіх жа завадатараў важных палітвязняў для рэжыма іх адпусцяць у апошнюю чаргу. Не чакайце, карацей. Але з іншага боку там прагучала, што типа давайте нам прапановы, карацей. Мы хочам плюшкі, плюшкі. Гэта вось на плюшкі адказаў, адзначыў, да, звярнуў увагу Павел Горбач. Плюшек нет, пишет, да? Это так Воскресенский кажет, что Лукашенко пообещал и дальше выпускать политзаключенных. А як бы ему никаких... Но Воскресенский говорит, что в ближайшее время новых помилований не будет. Нужна плюшка. Мы ждали плюшку. С маком? Плюшек нет. У меня увогуле слово плюшка, калі шчыра. Уже у меня той узрост міну, калі слово плюшка ассоциировалось с маком. Теперь она у меня ассоциируется с іншым маком. С іншым, да, мак, ну не с маком, да, але вот окей. Не будем, а то я думаю, что YouTube такое не любить. Вось, карацей, ассоциируется. Ну, обойсти это. Вогуле, что это за подход? Давайте нам плюшку, мы вам выпустим людей. Ну а як? Кожное дзеянне павінна выклікаць процівадзеянне. Ці супрацьдзеянне. Судзеянне. Табе падабаецца, ну. Да? Яны вось зрабілі ход. Чакаюць ходовый отказ. Тета Шпилер пишет так, отказ на это. Да, этот режим меняет заложников. Это прекрасно понимают и самые упоротые ябатьки. Колесникова, Беляцкого и других, возможно, обменяют, а Воскресенского никогда. А ён-то хоча быць абмененым? Тета Шпилер, заглядывая у будучыню, калі Воскресенского пасадзяць за інтэрв'ю экстрэмісцкім медыям, ён зробіцца палітвязнем. Леонід Судаленко ж ужо казаў пра аднаго з прадстаўнікоў рэжыма, якога цяпер судзіць там у звязку з палітыкай. Яго абвесцілі палітвязнем? Што яго будзе абвінаваўчы прысуд, звязаны са зняволеннем, то абвесціць палітвязнем. Ну і, канешне ж, Воскресенскага таксама абвесціць, але вось абменьваць яго
ніхто не будзе спяшацца. Ну на каго яго? Недзе я ўжо бачыў гэты беларускі БЧБ і украінскі сцяжок. Гандаль людзьмі, піша нам ШОС, даже не стесняются торговать заложниками, пишут далее. То бок, у прынцыпе, сігнал, калі это можна назваць сігналам ад Воскресенскага, ён такі максімальна агідны. Мы гандлюем людзьмі, мы гандлюемся зараз. Вашы прапановы, якія? Выкладайце карты на стол. Я, калі шчыра, думаю, што гэты сігнал ужо ўсе пачулі і ўжо хопіць тыражаваць як бы Воскресенскага. Закрываем тему тады. Тады і закрываем тэму. Не дождётесь, Воскресенский. Слухай, а ведаеш, на каго можна вось памяняць? Воскресенскага? Воскресенскага. Ну, не, ну іншых... Іх, дарэчы, згадваюць разам. Типа, што ў іх вайбы нейкія сугучныя. Адзначыўся тут адзін дзеяч. Разумееш, што ведаю, да? Што ты пра Ілю Дабратвора. Менавіта пра яго. Да. Справа тым, што Ілля Дабратвор напісаў пост у Фейсбуку, што праўда. Ну, у Твиттер бы яго пост не ўлез. Пра тое, як дрэнна ўсё у капіталістычнай Польшы, як ніхто тут не дбае пра людзей, пра іх крыніцы заробку, і як, наадварот, все добра. З чаго ж все пачалося? З гэтым у Беларусі. Вось пакуль гучыць, быццам бы Ілля Дабратвор такі злавіў пафас, нармальны такі. А калі мы пачынаем разбірацца, то высвятляецца, што Іллю Дабратвора, які працуе ў Варшаве таксістам, пазбавілі правоў і аштрафавалі за перавышэнне хуткасці ў горадзе Варшава на 50 км за гадзіну. На 50 км? На 50 км за гадзіну. Можна было ехаць 50 км, а ён ехаў 100. Ну, дык... Яго злавілі, пазбавілі правоў. У чым прэтэнзія? Ён такі... Уласна. Поеду ў Беларусь, там такого з людзьмі не вырабляюць, да? Вось, так што... Ну, па-першае, у Беларусі пазбаўляюць за такія правапарушэнні на паўгады правоў, а не на 3 месяцы, як пазбавілі Дабратвора. Я толькі хочу сказаць, Ілля, ты не ездзіў у Беларусь просто так. Ты прыкінься, што ты хочаш, каб цябе абмянялі на якога-небудзь палітвязня. Абмяняйся, да, каб які-небудзь палітвязень выехаў, а ты ў Беларусь трапляеш ужо, ну, як герой. Палітвязня. Як герой, потым на інтэрв'ю да Пратасевіча, Маркова, вот это все. Потым в Дубай съездзіш за то. Да, там, мне здаецца, і правы выправіш новыя ў Беларусі. Я думаю, што па блату. Вось. А можа нават Дабратвора экзамен, ён жа умее з хуткасцю ехаць. Але праблема ў Дабратвора якая? Ён умее ехаць з хуткасцю 100 км ў час, а з хуткасцю 50 км ў час не умее. Ён так і піша. Так і гаворыць. Тут усе так ездзяць. Нармальная хуткасць для дасведчанага кіроўцы гэта тая, на якой ён кантралюе машыну, а я на 50 км за гадзіну просто засну. І дакладна урэжуся. Што ж? Класнае тлумачэнне, просто геніальнае. Рэакцыя твітарская. Але ў Польшы сапраўды ўсе перавышаюць. Калі едзеш па правілах, то ўсе цябе пачынаюць абганяць. Незручна. Але нешта мне здаецца, што калі спынілі з потоку аднаго Дабратвора на хуткасці 100, на хуткасці 100, да, то не ўсе яго абганялі, а неяк справа была па-іншаму. Не, у Польшы все могуць ехаць перавышаючы хуткасць, але калі камера стаіць, все спыняюцца і едуць па правілах. Я раскажу яшчэ адзін секрэцік, Алексей. Для тых, хто любіць ехаць па Польшы з вялікай хуткасцю, гэтыя гады яшчэ навучыліся пралічваць сярэднюю хуткасць паміж камерамі. Ёсць такая. Вось, і калі ты ведаеш, дзе стаяць дзве камеры, ты думаеш такой, я тут праеду павольненька, тут праеду павольненька, а паміж імі праеду нармальненька, да? То падзеліць час, за які ты вазеюся на гэтай камеры і на гэтай. Фізіка атрымліваецца. Да, матэматыка. Значыцца, на адлегласць і все, наадварот, адлегласць на час, калі атрымаецца хуткасць большая за дазволеную, все. А яшчэ на адным скрыжаванні павесілі ажно 30 камераў у Варшаве. Да? 30 камераў. Навошта?
Ну там такое вельмі такая елка з камерой. вельмі бізі скрыжавання Да? Тут же ёсць, дарэчы, скрыжаванні, якія рэгулююцца камерамі. ёсць. Светлафор, калі бачыць, што мінак ідзе, падыходзіць да светлафора, ён врубаецца, типа, ну, калі там машын няма, калі рух такі. Карацей, сэнс у тым, што все не атрымаецца. Просто другая камера шчоўкае цябе і до відзення. Калі ласка. Дзе ён жыве, працуе, ездзіць, пытаецца у нас злы Олег, каб ведаць, куды не ехаць. У Варшаве, адказвае Жабка, але ў яго адабралі пасведчанне на 3 месяцы. Смела, Олег злы, можете типа 3 месяцы можна пакуль хадзіць, не азіраючыся. І вось рэплай, міма якога, я так разумею, мы не можем прайсці не маглі. Беларускі экстрэміст піша нам так: «Ten чалавек jest крэтэном». Слушне, попросту, то есть слушне. Гэта меркаванне польскіх падаткаплацельшчыкаў. Але не толькі дабратвор думае пра вяртанне ў Беларусь. Ой, ну каго я падманваю? Мы ўсе думаем пра вяртанне ў Беларусь. Ну, пакуль толькі думаем. Але ёсць два тыпы людзей, піша нам Макс Корж. Карыстальнік хто-ніхто. Ну, вот бач, не Макс Корж. Кому Макс Корж, а кому карыстальнік. Макс Корж уже не думае пра вяртанне, ему забаранілі там выступаць. Два типа людей. Перший тип. Огромное желание вернуться из Польши в Беларусь. Так. Что делать? Угу. Другой тип. Не хочу жить в Беларуси. Хочу тепла, морюшка и красивой природы. Чтобы местные люди были доброжелательны, мужчины достойны. Было много движухи и целеустремленных русскоговорящих. Достаточно. Як одним словом можно, слухай, все. Ты малюешь себе я уже намалявал... в этом описании испанское узбережье. Я уже намалявал Тенерифе себе. Итальянское. Ладно. Ён молюшка, ну, можа быць, нават польскую Балтыку дзе-небудзь там, да? Хаця, ну, там рускамоўных, я думаю, хапае. Но, да, тут залежыць, колькі это дастаткова, да? И тут раптом и целеустремленных русскоговорящих достаточно. Куда бы вы посоветовали переехать? Боже. Слухай, ну, я таким другому типу параю застаться в Беларуси, в принципе. Минское море там есть. Морюшка, нормально. Да. Люди доброжелательные, мужчины достойные, целеустремленные русскоговорящие. Глядзячы чаго достойны. Вось усё. Что раіць Твиттер? Ну-ка. Твиттер подкидывае кавалак. Такі вариант. Google карт, на якім город Махачкала. Дагестан. Да, а слухай, мора, яно ж возера Каспійскае ёсць. Вось яно, ёсць на карце. Куча рускамоўных вельмі мэтанакіраваных абсалютна мэтанакіраваных людзей хапае там. Ну, наконт добразычлівасці тут крыху могуць быць пытанні. Не ведаю, не знаёмы ні з адным дагестанцам. Каўказская гасціннасць. Не знаёмы, таму цяжка сказаць. Ну і назіранне ад Джипсенкова, што вось гэтыя два тыпы людзей, гэта можа быць адзін і той жа чалавек. Гэта реально можа быць адзін і той жа чалавек. У залежнасці, да, ад сезону. У залежнасці ад таго, з якой нагі прачную стаўся. Ад дыягназа, там, да, гэта можа быць чалавек, у якім адначасова ёсць. Я хочу ў Беларусь вернуцца і не хочу там трымацца выпадалі гэтай Беларусі. Мы ці не мы? Ну мы. Ну мы. Ну, пра вярнуцца ў Беларусь таксама мы знайшлі хорошы твіт, сябры. Максим Бай піша так: што адбываецца ў Беларусі? Распавядаю. Так. Сын майго знаёмага з класам пайшоў ад школы на экскурсію ў Раус. Цяпер такія экскурсіі? Цяпер такія экскурсіі, да, значит. Ніколі не хадзіў. Собрались, взяли по парам, построились, да, и пошли в Раус. Так. У тым ліку показалі пустую камеру, менавіта тую, дзе сядзеў мой знаёмы ў 2020 годзе. Той самы знаёмы, чый сын. Той самы, чый сын. Ага, окей. Закольцевалася. Ну, сын, што было ў школе? Распавядзі. Ой, бацька, хадзілі на экскурсію ў Раус. І тут такой, так. І што вам показывалі? Показывалі другую камеру злева. Так. А што там было намалявана?
Тут намалявана было твоё імя і прозвішча, што ты там быў. Каменьчыкам накрэслена. Да. Працарапана, прадрапана. Карце экскурсіі цяпер у Беларусі вось такія. Літванія піша. Менавіта таму і завем нашу няшчасную краіну белым рускім канцлагерам паміж сабою і часам на канале. У людзей ёсць нейкі канал, можна ім пазайздросціць. Спадзяюся, што это канал паставак чего-нибудь прыемнага. Водаканал. Усё так адказвае Максім Бай, нягледзячы на тое, што шмат каго гэта абурае, але ж маем то, што маем. То бок пагаджаецца, што Беларусь прэвентыўны экскурс. Формены нейкі концлагер. Яшчэ адна гісторыя, падобная да першай. А ў нас у Маладзечні, піша нам Яўген Сухарэвіч. Так. Прабачце, Яўген Сухаверх. Цяжка прачытаць прозвішча з першага раза. Мне. А ў нас у Маладзечні, піша, мінулай восенню ў Раус прывялі на экскурсію студэнтаў-юрыстаў з каледжа. Плюс-мінус, да? Практыка. Типа, вось тут будзем утрымліваць вашего падабароннага. Да, типа, вось, калі хочаце, калі вы адвакат, да, вось, калі вы хочаце наведаць, то вот так. Або яны там будуць працаваць, можа быць, у тым Раусе. Але што далей? І на выхадзе затрымалі іх выкладчыка, былога мента, але нашага чалавека. Даседжваў з ім другі тэрмін. То бок у людзей экскурсія была просто вышэйшы клас, я не ведаю. Иммерсивненько. Прямо вот включили прям в процесс весь, да? Зацягнулася экскурсія. Гэта як, ведаеш, гэтыя пакоі, з якіх трэба выйсці, да? Квест-пакоі, і там жывыя акторы ёсць, з якімі ты ўзаемадзейнічаеш. Там ведаеш, што зараз узгадаў, што вось гэта экскурсія, гэта ж не новаўвядзенне. Вось мой адзін былы калега родам з горада Жодзіна, дзе ёсць Белас і турма. І вось іх са школы таксама вадзілі на экскурсію ў турму. То есть і на Белас вадзілі? І на Белас вадзілі, і ў турму вадзілі. І потым кажа, што некаторыя ягоныя аднакласнікі ўсё ж такі экскурсіі не абмежаваліся. Наведалі гэтае месца. Некаторыя яшчэ раз наведалі Белас, а некаторыя, як бы настала, яшчэ раз наведалі изолятор. Ну, як склаўся лёс. У мяне з Жодзін, дарэчы, была дзяўчына, павер, там ёсць яшчэ што паглядзець. Не з'ехаўшы дзед, дапамагае нам завяршыць гэтую тэму. Вось, дзеткі, знаёмцеся, тут вы будзеце ад 15 сутак да 15 гадоў. Гэта, я так разумею, тэкст экскурсавода па Раусу. Ну, не маю... Ну, па Раусу наўрад ці ўжо там 15 гадоў у Раусе сидзець. Ну да, але не маю ніякіх прычын думаць, што так не было, ці там не магло быць. Іван Шылаў здымае чарговую скуфскую тэму ў нашай сённяшняй праграме. Калі б вы вярнуліся ў ваш 11 клас, куды б вы параілі сабе паступаць? Піша нам Іван Шыла па-руску, а я перакладаю вам адразу. І куды рэальна паступілі ў той момант? У мяне, піша ён, гэта было дзяржаўнае публічнае кіраванне, але лепш бы паступіў туды, дзе можна было б вывучыць адну-дзве замежныя мовы, хоць нейкая была б карысць цяпер. На курсе Streamline? Я думаю, што, відаць, в МДЛУ, Ін'яз, але мне здаецца, што ад дзяржаўнага кіравання ў Шылы была вялікая карысць. Ён кіруе цяпер, не дзяржавай, але нармальнай, маленькай дзяржаўкай, канторай, клінінгавай, з вялікай колькасцю працоўнікаў і гэтак далей. Просто ён зараз змоцнена вучыць нямецкую мову. Хто перашкаджаў вучыць мовы там, дзе ён, я не ведаю, дзе ён вучыўся, інстытут дзяржаўнага кіравання. Ну, хто будзе ў 18-20 гадоў вучыць мовы, калі ў цябе на ўме трошкі іншы? Працуе і ў выпадку з ін'язам. Ну, хто будзе вучыць 18-20 гадоў? Не, ну там же ж ты... Что там это прадметы, да? Прадмет, ты не можаш... Ты як бы абавязаны гэта рабіць. А так, вольны час. Ігор Вожык Палынскі піша нам, што пасля 11 класа паступіў на філфак у Полацку на настаўніка англійскай і беларускай мовы.
бок у прынцыпе это амаль мара Івана Шылы. Англійскую прынамсі мог бы вывучыць, але беларускую ведае 2,5 месяцы і забраў дакументы, на наступны год паступіў на завочку журфака БДУ, і гэта было правільным рашэннем. Менавіта завочка, менавіта журфак, той журфак. Менавіта БДУ. Я не ведаю, калі шчыра, што за той журфак трапіўся Ігару. Я той журфак, які я ведаю, конечно, не дужа дапамагаю ў жыцці, калі шчыра. Ты хаця б працуеш па прафесіі. Да, а Ігор да чаго яго прывёў той журфак? Да эміграцыі, як у прынцыпе нас усіх. Вось. Захват серотонина пишет нам. Я выбирала между веб-дизайном и истфаком. Выбрала второе, конечно же, зря. Ну, то бок зараз бы зашибала денюшку, да, веб-дизайном своим. Ну, яна, судзячы па ейным профілі, зашибае трошки іншым. Ага, ты азнаёміўся, да, крыху? Добра, добра. Дзякуй за, як это сказаць, параду, за ўвагу карысную. Ну і гэтую тэму падсумоўваць нам дапамагае Джипсенкоў, які піша, што паступіў бы у акадэмію МУС. Хаця я вось не ведаю. Ён проста піша акадэмію МВД. Гэта ён паступіў пасля 11 класа, ці ён паступіў бы пасля. Не, ну ён жа айцішнік. Рацей ускрылася кансерва гаспадарства. Даць паступіў бы. Агентура выкрыта. Ну і гэта ўсё ж такі жарт. Хаця уже даволі даўно было зразумела, што ў Беларусі перспектыўная спецыяльнасць гэта не толькі айцішнікі. А сёлета які туды конкурс быў? А мне здаецца, што звычайны. 5 чалавек на месяц. Да, сур'ёзна? Ну. Реально там же адмоўны конкурс час і недабор. Не. Трэба пацікавіцца. Адразу пасля профіля гэтай твітарскай. Сябры, ні тыдня без таго, каб хто-небудзь не напісаў якую-небудзь бздуру пра беларускую мову. Спонсор сённяшняй бздуры Ну-ка. то ніхто і Анастасія Гулякевіч. Менавіта Гулякевіч. Мамачкі скардзяцца на беларускую мову. Гэтая рубрика бесконца піша нам то ніхто. Што піша мамачка? Вчера снова учили с сыном беларускі язык. Родной, между прочим. Цікава. Уже крыху некі несупадзенне. Родную мову. Да. Но ему сложно запомнить и с кропкой, у нескладовое, дз, дж, ц вместо т. А от имени Рыта и Рыгор, ну тут не написано Рыгор. Грыгор. Был, до речі, персонаж такі у Гульнітронаў. Грыгор Каліган. Вось там. У мяне, піша гэта матулечка, вообще началась истерика. А хто зарыл эту Рыту і Грыгора? Запытаўся народнай мове маленькі беларус. Ну, маленькі хлопчык, давай так. Слухай, у прынцыпе, рэплаяў можна нават і не чытаць. Я думаю, что вы здогадываетесь, что там... Видовочно. Какая же она родная, если ребенок слышит впервые? Вельми резонно. Вельми просто у кропочку. У кропочку. Да, у «и» с кропочкой. У кропочку над «и». Ну, далей давай. Бо беларуская мова для цяперашніх дзяцей замежная, то бок, у прынцыпе, у хлопца і шансаў не было. Не, ну, калі яна для мамы замежная, для бацькоў іх таксама. Сёння з меншым для уроку гісторыі малявалі генетычнае дрэва. Генетычнае? Генеалагічнае. Дзякуй, што генетычнае дрэва. Магло быць што-небудзь іншае. Ганна Еўдакія, Леонід Максім Васіль Любоў. Ну, нічога, жывы. Хаця спачатку хацеў па-руску пісаць. Это, да, імёнаў Рыта і Рыгор. Грыгор. Ёй самой цяжка нешта даецца. Гэта пра гэтую матулю. І я замежную рускую. Беларускую. Вось да чаго давяла нашу краіну дзяржаўная палітыка ў дачыненні беларускай мовы. І глядзіце, вам на дэсерт яшчэ 2 рэплаі. Класная ідэя ад Бучко. Вось калі бачу такое стаўленне, думаю, што ў будучай Беларусі трэба выплачваць назад да паловы падаходнага падатка, калі пацвердзіў узровень B1, C2 белмовы. Яшчэ раз. Ну, то бок, пацвердзіў высокі ўзровень
Волод, табе пацвердзіў вяртаюць C2, табе твой кэшбэк. падатак. Да, ну, як вяртанне падаткаў. Мгм. І за некалькі гадоў у краіне раптоўна з'явіцца запытанне на валоданне мовай і жывая індустрыя Мгм. дапамогі ў яе Ну, вывучэнні. так, Я думаю, што стымуляцыя калі рублём. такое пачнецца, я кіну журналістыку і пайду чыста ў рэпетытары Белмова. беларускай мовы. Круто. Буду Будзеш, а то будзе як у Латвіі у нас палова краіны, калі не большая частка будзе не грамадзянаў. нацягваць людзей на C2, што бы это не значыла. Спачатку піша нам Літванія, яны скардзяцца на мову, а потым тыя ж самыя людзі будуць выць, чаму мужа сына гоняць здыхаць за Масковію Мгм. і чаму яе саму лапае маскоўскае быдла. Дзіўна, што 2+2 не могуць скласці, а потым плачуць. Ну, гэта это тое, я- пра што Вот кажа. недавно гісторыя была про то, што мужчыну беларуса завербавалі у добраахвотнікі, он патрапіў у плен і зразумеў, што не на тую сцежку павярнуў, а ведаў бы беларускую мову. Павярнуў бы на тую сцежку. Ці, ладно, не павярнуў бы не на тую, скажем так. Ну, у нас сёння реально выпуск як на подбор. Так, Назад у мінулае, Зноў нешта ў нас Глядзі. скуфскае. Ну-ка. Якуб Хасід піша такое, ну, такое не то, што піша. Ён знайшоў афішу канцэрта гурта «Стыгмата» у клубе «Рэактар» у Мінску. І пытаецца, Знайшоў зараз за які год? які год? Ён так і А. пытаецца, зараз які год? А год, Якуб, зараз 2024. Хацеў сказаць мовай Альгерда Бахарэвіча. 2049, пані Кахоўскі. 2024 год, калі ў Мінску ізноў ёсць клуб «Рэактар», закрыты, ой, да, Пераадкрыты. гадоў 10 Мгм. таму, Rich Cat на месцы Rich «Рэактара». Cat. Там, конечно, гурт «Стыгмата» не стал. І калі ў Мінску ізноў выступае гурт «Стыгмата». Але ў гэтай гісторыі, сябры, ёсць такі твіст. Я Ну-ка. вывучыў Хто ж на мінулай праграме слова «твіст». твіст, Да. плот твіст. Мгм. Организатор концерта ГУ Брестская областная филармония. Опа. Дробным шрифтом написано ўнізе на Опа. гэтай афішы. Берасцейская робіць у Менску рэактары канцэрт. Гэта ўвогуле як піша ён. А я так думаю, што все вытлумачальна. Ну-ка. Людзі, якія хадзілі на «Стыгмату» ў 2007 годзе, ім бацькі набывалі Да. квіткі, да, таму што Мгм. сваіх грошай іх не было, а цяпер яны выраслі, сталі зарабляць нармальна і могуць сабе квіткі на «Стыгмату». Не, так яны там Набыць могуць. самі. А чаму берасцейская філармонія прывозіць? Мне здаецца, што тут адказ такі, што вось людзі, якія тады хадзілі, цяпер выраслі і пачалі працаваць у гэтай самай філармоніі такія. А прывезем-ка мы «Стыгмату», а? Легальна. У рэактар. І хоба, да. Цяпер яны гаспадары гэта жыцця. Так. Сябры, і наша традыцыйная рубрика Пастаянная рубрика. «Найлепшы твіт тыдня». І аўтар гэтага Незвычайны твіту у нас сёння, пераможца, абсалютна незвычайны. Я нават скажу, што это не беларус сёння. Ну, ці мы чаго-небудзь не ведаем. Мгм. Але чалавек вядомы. Але ў яго ўзяць беларус. Гэта Дональд Джей Трамп. Мгм. Глядзіце, які твіт ён напісаў. Еўрарадыё. Звяртаецца да Еўрарадыё. А. Я пашлю вам важныя навіны пра выбары ў паўночнай Каліфорніі. Паўночнай Каліфорніі. Ага, окей. Дакладна упэўніцеся, што вы гатовыя прагаласаваць за Дональда Джей Трампа 5 лістапада. І ведаеш, і варта такую штуку зрабіць. Да, а ты прагаласаваў за Дональда Джей Трампа. Сябры, вось вы запытаеце, з чаго гэта Трамп вырашыў адзначыць Еўрарадыё? Ён штосьці ведае? Ён ведае, конечно, што Еўрарадыё это У паўночнай Каліфорніі знаходзіцца. класная медыа. Вось, але все вельмі празаічна. Вось, напрыклад, Джипсінкоў таксама, скажем так, скарыстаўся гэтай паслугай. І вось чытаем такі ж твіт Трампа, але ўжо зварот да Джипсінкова. І Джипсінкоў піша: «You are welcome, Donald». Гэта крыху здзівіла падпісчыкаў Джипсінкова, безумоўна. Пішуць: «Вы гатовыя, спадар Джипсінкоў, прагаласаваць на выбарах у штаце
Джорджія? Паўночная Каліфорнія. Штат няма паўночная Караліна, можа быць? Паўночная Караліна, да, паўночная Караліна. Джипсенков піша, штат Джорджія на сувязь. Гэта ж Джорджія. І прагаласаваць ён гатовы. Потому что Джипсенков жыве у Грузии. Да. Его взломали, что ли? Пытаются у Джипсенкова. Автоответчик стоит расчаровывая нас Джипсенкова. Добра, што не факс. То бок, хто лайкае пост Трампа, таму прыходзіць у адказ. Так ну слухай, добра яны прыдумалі такую рэкламную кампанію. кампанію. Так і я табе апдейты закіну. Такі рэплай, як табе. Гэта не я. Гэта што ж атрымліваецца? На Трампа цяпер трэба справу заводзіць за кантакты з экстрэмістам Джипсенковым. Ну, я не ведаю нават. Калі Трамп збярэцца ў Беларусь... У Беларусі яго прызнаць экстрэмістам? Шлях закрыты. Як і гаспадара Міхальскага таксама. Да? Ну, і апошні, як это радок у гэтую гісторыю, украінцы скарысталіся тым, што карыстальнік з нікам Залупа украінскі паставіў лайк, Трамп яму аддзячыў як аўтаатветчык, і там разгарнулі такі флешмоб. Працей просяць брацюню Трампа цяпер заданаціць на там пікапы для ЗСУ. Да. А што, Дональд, у цябе ж мільярды. Ёсць там, хапае. Заданаць не в... Як это кажа? А што ён у сваёй перадвыбарчай праграме пра гэта кажа? Вось, можа, так ён збіраецца спыніць вайну з Украінай. Сябры, гэта была праграма Чык-чырык. Бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін Павел Свердлоў і твітарскія распавядалі вам пра тое, што адбываецца ў гэтым свеце. Самая якасная аналітыка, самае трапнае назіранне, як звычайна. Пабачымся праз тыдзень. Пакуль.